Вітаночки. Доброї раніці вам, шановні. Так, подобаєчки протиснули, на канал підписалися, ми протягуємо з вами гуляти у Dead Space. Так, я не ведаю, щиро кажучи, я вперше не проходжу в эту гульню, тому колькі нам засталося тут у гэтай гульні яшчэ абсолютно новая ідея, як кажуць у нас у Беларусі, правда? Что у меня в руках агулам? Промень. Так, на тап. Так, по коридоры кудысьці до сховища продуктов. Чекайте, а як? Я уже забывся, на якую клавішу натискать, каб довідатися. Ой-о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 й. Во. Добре, лепш натискать 1, 2, 3, 4. Вогнемет. Пила. У нас в інвентарі є нейкая лячылка. Ёсць. Зноўку ўсё з геймпадам. Выкарыстаць. Каб зялёненькае было, хоць штосьці. Так, яшчэ бачу, у краме можна прадаць нейкі чарцёжак. А ну сюды. Сюды. Ці гэта не на продаж? Не, гэта не на продаж. Гэта чарцёжак, каб палепшыць. Угу. Ну, добре. Добре, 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 добре. Куди йдемо? Сюди. Восемь, довгий коридор. Альсевич, вітаночки. Трейдер TTV, вітанки. Шановних усіх вітаємо. Роздупляємося потиху. Хто ведає, хто гуляв. Далеко нам яшчэ да... О, варштат. Не, это кіраванне шлюзом. Як далеко нам до фінішу? О, міндалька вітанки і вожичок тобі так само. Кайфушник крицький. Де ти там бачив, що я кайфував? Він чапляється за внутрішню частину сховища продукту. Нам потрібно більше ферментів. Немає часу, я заходжу. Можливо, я зможу його відрізати. Левіафан важить 10 тисяч тонн. Невже мені потрібно пояснити, що це кепська ідея? Ну, у мене закінчилися гарні ідеї, тож угадай, які я залишилися. Викинуть його у космос. Забіть. А у мене, бляха-муха, та ти шо, у мене ж зброї немає. Вогнемет, йо, трошки набойчиков, йо, 56 і 50. Так, 14 дисков, 8 променчиков, крацеймо тут... А, 24 є, до речі. Ну, давай поспробуем. Може, кайфовал. Фінал близько, коли не помиляюся. Ну, добре, поглядим. А чому ні холери не бачно? Ой. Чекайте. Да та йоп, красоти. Ага, то бок яни висовуються і таким випадком я можу стріляти тільки, я зрозумів. Ай-ай-ай-ай. Болюча тобі. Ай-яй-яй-яй. Ой. Это воголи не то, что я хотел. А можно они к набойчике подобрать? Дякую. Кислород. Ты ёб твою налево.
Так, а можна я памяняю? А, гэта не паузу, я зразумеў. Но я б хацеў... Та не тое. Мяне там б'юць. Узяць, так. Вось гэта дакладна яшчэ ўзяць трэба. О, яны саманаводныя. У пекла. Усё было ад самага пачатку гаўно. Так, якая фубля прыліпла да сцяны? Не кажы. Гэта больш падобна на, ведаеце, на васьмінога, які прычапіўся. І ягоную дубку мы зараз і бачым. Так, добра, што мы тут захаваліся перад самым пераходам. Сюды давай. Гэта абсалютна бессэнсоўная рэч. Так, і гэта таксама абсалютна бессэнсоўная рэч, таму... Перанабіліся. Перанабіліся. Усё, так. Хадзім. Тут да халеры набойчыкаў, як я бачу. Як ты, курва, страляе... Ой, божух, натрапляеш у мяне. Я ж шифтом карыстаюся. Нет, но я такое не ухваляю. Вось яно што адбылося зараз. Цікавість, чаму зараз ён патрапіў у мяне? Яшчэ не ўсё? Штосьці мне падказвае, што гэта бессэнсоўна было зараз. Ау! Ау, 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 ау. Все, лячэлак больш нема. Курва. Перахапіў. Так, мне Паладзін распавядаў, што ты хочаш дапамогчы з перакладам Крайзера Майстера. Гэта праўда? Наконт рэдактуры, так, вядома. Таму што зараз мы падвешаны на конт Ведзьмара. Вось, і адпаведна ёсць час, каб дапамагчы табе адрэдагаваць усё, што там ёсць. Так што такія справы, Альсевіч. Так, калі студэнцкім інтэрнаце зайшоў у пакой да першакурсні.
Не, я не згодны. Так, трэба, па-першае, навучыцца ухіляцца ад гэтага гаўна. Сюды. Так, што яшчэ можа быць? Гэта што такое? На 3. Разак. Разак. Гэта падаецца з дыскамі, правда? Тут яшчэ вось гэта ёсць. Яшчэ памятаеце? Вось гэтая рэч, якая ў нас дапамагае здымаць скуру. Што? Так, хілкі. Та ты заенчала. Я толькі зайшоў, а ты ўжо тут. Так, добра. Что, стена вот отрыбліваецца уже, слухайте. Ух. Схаваўся. Ай, холера. Ой. Не, ну я так не гуляюсь, ну. Да, ёб твою мать, тентакли ваши. Колькі яму трэба яшчэ па дупе надаваць. Так, бо, вітанашкі, фэй. Я думаю, што сам дасі рады. Ну, глядзі сам. Лёха кажа, хаць. Так. Жонка на цябе дурно ўплывае. Так, сюды бяры. Гэтыя бяры. Так, няўжо там трэба неяк падысці бліжэй, я не ведаю. А потым, калі ўсе скончацца гэтыя, бляха, набойчыкі зноўку, дык нам жа ж трэба ў такім выпадку будзе скарыстацца бліжняй зброяй, тым самым вагнемётам ці штосьці падобнае. Карацей, жорсткае нешта. Так, застаўся ад цябе толькі гузік, і не кажы. Трэба, пакуль мы тут лётаем, трэба пазбіраць у гэта ўсё. Юзік, ты заенчыў.
Не, ну вы бачите, як яно поступає со мною? Наблизиться не могу. Літерально. Так, что у нас еще тут? Так, еще щось тельоте. Зачепив. Ну, поспробуем, давай. Ну, давай, давай, давай. Блять. Ха-ха, не сподобалося? Так, усё, скончилися мої ГТ-блоки. Забій зяпу говно. Ну і зараз будуть і щупальці, і ГТ говно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Что это было такое? Ха-ха-ха, паскуда ты. А ёб твою мать, Юзик! Восемь секунд. 3. И все. Ну, так. Хто там на кого дренно впливає, каже Аня. ГТУ на Твічі. На Твічі Фей оженився місяць тому. Ось тому на його жінку впливає дренно. Так, ну трохи лепш було, коли ми спочатку все позбирали. Та чекай ти, Юзик, Юзик. Не голова, а гузик. Так. Чекайте, зараз позбираємо знову ГТ лайно усе. А потім тобою займуся, почекай там. Не хвалюйся.
Тут нешта яшчэ лётае, тут лётае, тут лётае. Я не разумею, яно што, генеруецца тут пастаянна ці што? Ёсць такое адчуванне, нібы. Калі генеруецца, то можа лепш палётаць ды пазбіраць сабе набойчыкі, каб было чым змагацца. Бум! Сам сабе падарваў. Так, ну што, ўсё? Не, яшчэ вось бачу. Вось яшчэ адное. Так, ну давай, пачынаем бойку. Та ти шо? Треба як мога далі. І... Не, ну вы паглядзіце на гэта. А ну, отчиняйся. Показывай, показывай, что маешь. Я не спадзяюся, што ў нас атрымаецца. Вось пытанне, мне трэба лупендзіць па ягоных шчупальцах, тэнтаклях гэтых, ці вось сюды. За гэтае ось 80 у цэнтры ўсё ж такі было. Та ты шо? Усё? І вось так мы яго выкінулі ў космас. Таксічная небяспека усунена. Усё? Ти Левіатанові голову був потрощив. Його то видав був на їжі народу в пустини. Боже ж мой. Треба порозмовляти. Хто ти така, каб я з тобою розмовляю? Тільки що Левіафана завалю. Ну що, шановні глядачі, то сподобалася вам эта бойка? Я щось сумняюся. Вибачайся, може і занадто придираюся до гэтага, але ніяк слава было. Вам так не падаецца? Алексеевич, я памятаю гэтага задання, калі гуляў... А, гэтае заданне, калі гуляў у арыгінал. Гэтую бойку маеш на ўвазе. Ну, карацей, такое. Як для боса, абсалютна, на мой погляд, не крэатыўна, мабыць, так. Ведаеце, што мне фінальныя бойкі ў гэтых гульнях спадабаліся значна болей на дваіх.
It Takes Two, там було ось гете. Якість повітря покращується, але місцями ще залишилися осередки газу. І з цими місцями я впоруюся. Послухай, Джейкоб. Мій Джейкоб. Останнє, що я чула, б він був на гірнішній палубі з іншими вцілілими. За Ішимури двор стріляв в упор. Він сказав, що майже закінчили, а я не була від нього вже. Я не називав двор, тому що тут нема ніякого двору, тут вся брія. Ці колеги, не ведаю, як тут було правильно назвати. Потрібно переконатися, що повітря... Так, виключу. Гірнішня палуба, добре, зрозумів. А якщо я зустріну Джейкоба? Скажи йому, що я знайду його. Він єдиний, кого я хочу бачити. Та ти що, усьо? Ну і усьо. Маяк СОС. Хтось викинув усі інші. Айзік, Юзік. Біля робочої станції Крос є короткий шлях до гірнішньої палуби. Я вчиню його. А раніше не було можливості. Чорт забирай, можливо, ми дійсно виберемося. Пастка завершена. Что я вам скажу на конт гэтага? Мабыць, вас гэта здзівіць, але гэтая гульня... Вось у мяне сёння раніцай такое прачнулася нешта ў галаве, што яна, гэтая гульня, па сутнасці з'яўляецца ў касмічным асяроддзі Марыо. Супер Марыо. Хто гуляўся ў такую нінтэндаўскую гульню, той ведае, што там, звычайна, на кожным узроўні, а ўзроўні паміж сабой вось адрозніваюцца толькі нейкім такім, ведаеце, умоўным асяроддзем, трошкі іншы геймплей, там вада была, памятаеце, грыбочкі былі, там скакаць па іх шмат было, аблочкі былі нейкія, ну і гэтак далей. І, па сутнасці, геймплей, вось наш, Юзік, ён, як Марыо, яго ёсць 4 кнопкі. Ну, літаральна 4. Вось, і ён імі карыстаецца, каб дабрацца да замка, то бок да наступнай кропкі ці да задачы. Вось, і потым яму проста ў плечы адразу сунуць яшчэ наступную, то бок, ты давай гэтае, наступны ўзровень. Там, памятаеце, было 1-1, 1-2, потом было 2-1, 2-2, і логіка абсолютно тая самая. Што у нас, 21 000 крэдытаў? Ну то выдатна, калі так. Што у нас яшчэ ёсць апроч прапампоўкі? Ну, не ведаю. Так, ось кіслародныя балоны там можна прадаць, ага. Гэта добра, набойчыкі заўсёды з сабой, гэта так. Ну, гэта не прадаецца. Давай у краму і возьмем сабе 2 гэтых. Ага. Лёха ставіць падабайку. На што ты ставіш падабайку? Можна даведацца. Куды нам ісці? А, о, захавацца ж трэба яшчэ, во. Так, давай. Трэба захавацца да таго, як мы набылі ў сабе ўсё, каб была магчымасць яшчэ нешта змяніць. Але я спадзяюся, што ўсё будзе добра. Чаму у нас няма? Рівень допуску. Патрэбны універсальны абход сістэмы бяспекі. Ну, дык зрабі яго. Пра Марыо. Ці таксама такое ўражанне ёсць? Што сапраўды яно хутчэй выглядае як Марыо, а не як паўнавартасная гульня. Вось, напрыклад, калі гуляеш у таго ж сталкера, у цябе, ну, няма такога адчування, што вось ты ад аднаго места да другога бяжыш. Без музыкі, дарэчы, тут. Марыо хаця б музыка была. Вось, а, напрыклад, што яшчэ ў нас з вольным светам такое? Long Dark, ну, просто абсалютна не Марыо. А тут літаральна. Узровень, калідор, Марыо. Такая асацыяцыя. Прамой, як гэты, бляха, дрын. Ты мяне сюды? Вось, каб я гэта актываваў. Доступ да станцыі адноўлены. Дзякуем за ваше цярпенне. Так, так, нам сюды. Гідрапоніка. І тут слухай, сапраўды. І тут мы ж таксама інжынеры.
%. І тут сантехнік. Не, ось што азначае гэтае падсвядомае. А якой халер? А чаму тут у нас было гэта на палубу нейкую? Вышэйшую, а мне падаецца вось тут. Асноўная задача, бачыце, а мяне чамусь сюды пасылае. Чакай. Што ў нас тут? Кіраванне ангарам, медычная палуба, гэта забловы масток. Інжынерная палуба. Давай. Чакайце, трэба яшчэ паглядзець. Прыбыцця гранічнай палубы, інжынерная палуба. Перыёд і станцыя пры выхадзе. Дайце паглядзець, толькі ведаеце на што? На тое, якая задача ў журнале абраная. Так, все правильно. Я гэтыя дадатковыя місіі не... Да. Ну, пайшлі. Калі ўжо такая пляска. О, што тут у нас? 3-й ўзровень. А мы, дарэчы, яшчэ другога ўзроўню дасюль. Сістэма палубы выйшла з ладу. Чудова. Дай не займусь ліфтамі. Давай. Є якісь ідеї, що може бути? Я перевірив іншу кімнату управління. Звідти з пускових установок можна було... Є хто? Гаммонд, де ти? У вентиляції. Ці істоти всюди. Ні, юнітологи. Вони всі тут, у житловому будинку. Вони подурели. Один з їх встромив ножа у голову своєму сябру. Стривайте, вони кудись йдуть. Раз, це його сигнал знову зник. Мусимо знайти і тримає Хазик швидко. Давай, питання унімаємо. Знову сиплять ніякі задачі. Ось гэта що цікаво. Оу, там скринька є. Так, можна я ось ніяк... О! Хе-хе-хе. Усмітник. Сюди його. Выдатно. Так, а гэта што? Лагічная головоломка. Ты мяне пасылаеш туды, вядома. Толькі дай я паглядзеў, што ў нас тут. Там нешта ё. І що, ми ось тут проціснемося? Ля, вылез. І гэта што? Доступ за... Ну, выдатна, на што зробіш, ну? Эх, вылезла яно, напужала краху. Ды і ўсё на гэтым. Пайшлі. О! Штось не памятаю, што мы тут былі. А мне здавалася, я гэтую локацыю ўжо даследаваў. Так, сюды давай. Варштат. Давай сюды. Выкарыстоўваем пункты. Давай, там уже пакрашчанне. У нас тут няма ніякіх паляпшэнняў на гэты, на наш... Ой, халера яго, на касцюм. Так, разак. Што ў нас па разаку? Таксама нічога. Вінтоўка не памятаю, каб у нас штосьці было. Кантактны прамень, праменёвы разак. Давай вось гэта... О, тут можна шкоду падняць, добра. Угу. Сілавая гармата... Гэта што? АВ? Альтэрнатыўны вогонь. Асноўны вогонь. Ось гэта мне спадабалася. Нармалёва так пэмкала. Давай. І шкоду. Яшчэ 3 патрэбна, каб шкоду падняць. Так, што гэта за...
кофары такія, якія можна цягнуць кудысьці. Навошта яны тут? Шафы. Крама. Level 3 security clearance required. А калі я атрымаю гэты трэці ўзровень, цікава. Так, у крабе нешта можна купіць. Ці прадаць. Так, пакуль недаступна. Сюды. Штосьці у нас ужо інвентар поўны. А, ведаеце? Так, гэта можна выкарыстаць зараз. Там у мяне не памятаю, штосьці было такое. Магчымасць. А гэта набойчыкі, правда? Гэта... Так, прамянёвыя зарады, гэта ўсё трэба. Так, бачыце, у мяне акурат 2 адзінкі не хапаем. То можна скарыстаць у гэтае. Право пасылае, добра. Захаваліся. Дэніел, з 2 ніжніх відсекі гранічпала заблоковані, хоча всі системи працюють. Я розберуся з цим. Давай хоч і розбирайся. Нам сюди. То штось одні обіцянки-цацанки. До речі, ось піку у сраку аўтарам гэтай гульні. Нас прилетело. Что такое? Так, помылка, неисправность направленной энергии. Будь ласка, зачекайте. Кого мы тут чекаем? А что то так поздно нешта рыкать пачаў? Вось каб яшчэ ботам была нейкая шкода побольше. З гэтага нічога не выпала. Ну, галоўна ўчасна ўключыць. Піку ў сраку таму, хто гэта прыдумаў. Мы прыляцелі сюды у 4, падаецца, ці ў 3, я ўжо не памятаю дакладна. І вось я адзін усё раблю, увесь экшон, усіх забіваю, а гэтыя паплечнікі мае ні халеры не робяць. Пры гэтым я як Лёха падкрэсліў, вельмі спраўна, я сантэхнік. Якой халеры? Што адбываецца? У нас жа ж там быў гэты марпех галоўны. Дзе ён? Што ён? Таму ён не дапамагае. Мог бы ўжо неяк вылецець з нейкага кута. Вось, напрыклад, тут за рага з'явіцца такі, ха! Глядзі, я табе дапамагаю, тра-та-та. Ну, ці там з нагі камусьці. Дык не ж, всё я раблю. Сантэхнік, Джоні Сінс ці Марыё? Марыё. Я ж параўноўваю фейты, мабыць, адключыўся на некаторы час. Я параўноўваў гэтую гульню з Марыё, яна вельмі падобна. Вось, кажу, ты ідзеш? Ну, давай, ідзі сюды. Усё? Вось, ты ідзеш проста ад задачы да задачы па нейкіх узроўнях, якія вельмі нагадваюць проста ўзроўні у Марыё. Правда, не? Ай, ну цябе, які Марыё? Та вось такі, сучасны. Сюды давай. Няўжо не падобна табе? Ну, механікі, ну, абсалютна аркадныя задачы таксама ставяцца вельмі аркадна. Я вось проста ніяк не магу ад гэтага
ад гэтай думкі адвязацца. Всё. Цікава, куды мне трэба? Там у дзверы тыя, так? Не, ну, нам же ж абавязкова трэба паглядзець, што там. А няўжо табе не падабаецца... Ой, не падаецца, што гэта натуральна маіх мары выглядае. Давай вось так зробім. Гэта вось сюды пакладзем. Ось, каб тут нам было бяспечна. Калі раптам там з'явяцца нейкія пашвары, то каб яны падохлі ад гэтых праменьчыкаў. Выбачайся. Ну, Дота ў чатик прыйшла. Адно і тое, толькі графу падкруцілі. Ну, амаль што? Ну, амаль што? Геймплей на-то вельмі падобна. Да, я хочу выкарыстаць гэта. Оп. А гэта дае 3. Угу. Гэта дзве капсулькі, дзве гэта, блядь, слойкі. Ці як іх назваць? Пластикавыя. Ну то паміраю ўжо, я ж ведаю, што ты памрэш у любым выпадку. Ну, я ж кажу. Мы гэтую сцэну бачылі нібы. Так, тут крама, значыцца, мусіць быць усё спакойна. Боже, ну што гэта такое? Гэта японцы, яны проста памешаны на тэнтаклях. Калі ўжо не біялагічныя, дык хоць механічныя зробяць. Шалёныя. Так, тут у нас крама, там у нас невядома што, правда, пакуль што. Так, там захаванне, паліўны элемент, элемент сілкавання. Хто дазволіў? Так, элемент сілкавання. Нейкі ліфт, адпаведна, якім мы скарыстаемся. Так, чакай, там яшчэ паглядзім збоку. Так, а тут што? Угу. Варштат і 2 гэтых куфара. Сюды давай. Стоп, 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 стоп. Так, ну давай пачытаем. Журнал гірнічнай палубы Кройц. Убяспечылі перыметр ніжняга відсеку палубы. Імправізаваны выбуховы прыстрой, плазмовыя рызыкі, міні-розцяжкі, развідвальныя зарады. 3 параненых. Лінген небоєздатно, вони закінчилися ліки. Решта запасів поки що в порядку. Боєприпаси і водопадова для рушаїв. Навіть попри відсутності речей для чого? Маяка СОС. Підключили зовнішні точки доступу. Всі гірничні відсіки ми зараз працюють, Лінген непритомний, ми нічого не можемо вдіяти. Вони прорвалися через вентиляційний отвір у підлозі. Один з цих літаючих уйобків вирушив прямо до тіла, і тоді ми вже билися не з 5, а з 6. Розрізали їх на шмаки і відправили усі у ці переробки для швидкої кремації. Ризикувати не можна. Розвідувальні заряди закінчилися занадто швидко, втратили Шлегеля, Файка, Хвайка і Зітла. Ніколи раніше не бачив, ніколи. Не бачив міст голови відвіси. Гэта тое, што накинулося зараз на того чаліка на голову. Не може заснути. Тут занадто небезпечно. Узяв деяке спорядження, щоб сховатися в безпечнішому місці. Макс Віні пішов за мною, викрикуючи, що я егоїст. Це він привів тих істот прямо до мене. Вирішив питання з Максвіні, відвідав від цих переробки, не може заснути, холодно, чую, як кричать, вони мене б'ють. Лінген мала рацію, мені потрібний спокій, тише відсік, а відсік переробки потребує палива. Крацій чал позабивав усіх своїх сябров. Ухваляю. Так, а коли Джонні Сінс, то сьогодні ти Сантек по штадіон, післязавтра лекар. Та што за гэтыя вольні, як яны назовуцца, ролевыя вон.
Ля, як у нас, слухайце, гэтае паскудства пачало лупіць. Яно іх падпальвае? Ля, прышпіл які. Пачу болей такіх набойчыкаў. Ё такія набойчыкі? Няма. Ой, а тут яшчэ не так. Это я бачу, чакайце. Давай сюды паглядзім, можа, што прададзім. Стары не цяміць? Джонни Синс. Вось знайдзе прынцэсу і пачысціць трубы. Магу, маё поўнае права. Цалкам, магчыма, не выключана. Дарэчы, вось у мяне даволі шмат набойчыкаў на гармату гэтую. Тра-та-та-та-та-та-та. То хутчэй за ўсё, мабыць, лепш вось яе прапампоўваць будзе. Лысыс Бразерс. Так разумееш. Так, куды ты мяне пасылаеш? У ліфт, добра. Падалося ці не? Падалося. Давай захаваемся. Збереження завершено. Давай сюди. Оп. Подсилковали, поплыли. 20 набойчиков, не шмат, зусім мало. Так, куди отчиняются? Нікуди, ось сюди. Ой, не, ну, блядь, ну я так не гуляюся, щиро кажучи. Давай, доедай. Хай доедають, бо гэтая, бляха, зброя, яка була у мене в руках, яна безкорисна для гэтых пошвар. Іх толькі вогнеметом лупендзіць, а ён у мяне нават не ў інвентары быў. Ну, у сэнсе не в руках. Паскудство. Давай хутчэй запампоўвай. Так. Вогнемет. Сюды яго, і мы узяць. Замест. Давай выпраменьвателя. І всё. Побегли. Ай, чекайте. Ось і все. Так, тут зачинено, сюди не зачинено. Что это такое? Тут некий журнал, чекайте. Спочатку лутаємося. Потім усе інше. Установка активувати. Що тут? У нотатнику. Текстовий запис. Журнал Далласа. Сьогодні ми розкололи планету Гіду 7. З нашого боку все пройшло гладко. Здається, на планеті виникли проблеми, і ми тимчасово втратили зв'язок з колонією. Але троси працюють стабільно. Обертальний момент у межах допустимих значень. Перша кам'яна брила була видобута з тектонічного навантаження. Приблизно за годину після розколу планети вона була оброблена і очищена та перероблена для взяття проб. Результати перевищили навіть найоптимістичніші попередні оцінки. Нормальний вихід становить близько 35% корисних копалин, 5%
викопного палива та 60 відходів. Але матеріал вперше брали містив 65 корисних копалин. І 0 викопного палива, що відповідало очікуванням. Це 6,5 тонн руди з 10 тонн не брали. Зараз триває повне виробництво зосередження. Якщо це аномалія, то ми натрапили на золоту жилу. А холера, я не здобуваю ресурси з планети, знищаючи її. Чекайте, агрен піздя. Агрен спейс у таким випадку мусить бути. Launch tube C. Адмовлено. Please contact supervisor. Запечатаємо, будь ласка, зверніться до наглядача Далласа для отримання дозволу. Finally getting somewhere. Нарешті є прогрес системи гречної паливи. Знайшов маяк СОС? No, and the launch. Ні, і пускові установки запечатано. Мені потрібен CIP адміністратора палуби, щоб їх викриті. Is Адміністратор палуби, наглядач Даллас, він знаходиться в нижньому відсіку палуби. Я також зафіксував активний CIP. Темпла, нижній відсік, технічна палива. Можливо, він залишив там маяк СОС. just hope you can reach it through these malfunctions. No malfunctions. Несправності, пастки, спосіб гірників тримати оборону. Shit. Трясця. Гаразд, я вчиню ніжні відсіки, тільки переконайся, що маяк Make ні sure до чого не підключений. anything. Что, плетемся назад? Знайти СОС, знайти CIP адміністратора. Правильно, сюди. Бле. Так, ось тут. Так, куди нас далі дошлють? Угу. Отчиняй двері. Виходь. О, він догорів там, бачили? Ах, это ось він просто смажиться. Я зрозумів. Я думаю, що відбулося. Куди нам? Так, ходи сюди, скриночка. Так, і знову вітаночки, просто слово вітання, радий тебе бачити. Я у тебе, до речі, питався на минулому стрімі, чи ти гэта під впливом НРМ зробив собі такий нік, чи може нічто інше було. Бо я пам'ятаю, як у нульові годи у мене був плеєр, не MP3, а був гэта пленочний. Ось. І ось там був у мене GTA касета. Палуба Б. Потягнулися туди. З НРМ. Ой, мені це той самий альбом «Три черепахи». А, і ще ми эту пісню виконували на нашому, як це зоветься у школі, не випускний, правда ж? А там краті був концерт. Ось, ми її співали зі сцени. Уявіть собі. На початку 2000-х ще гэта можна було. Так, это не скринка. Шкода. Hey, Liz, it's Jake. Привіт, Ліз, це Джейкоб. Я не зміг зв'язатися з тобою. Якщо ти знайдеш це, мене немає на палубі, але я скоро повернуся. Мені подзвонив ще один уцілілий. Він був наляканий. Я замкнув маяк СОС і підвів до нього. Not for a while. Найкраще вікно для запуску ще не скоро, а він, схоже, вартий ризику. Він же лікар? Мерсер, здається. I think. А, у пастку потрапив. About time. Саме час для йобаної перерви. Я кохаю тебе. Будь ласка, будь обережно тут. Please. А что в его руках? А, это силовая громата. Ну не без гэтага. Зразумела, але больш таму, што ідэя майго YouTube-канала гэта пасавала. Супадзенне. Карацей, кажа, што ўсё ж таки гэта супадзенне, але не натхненне. Ну і добра.
Я зразумеў. І што? Сюды. На жаль, канал пакуль на паўзе. Як даўно ўжо? Так, хто там раве? Хадзі сюды. 6 набойчыкаў у мяне маецца. Я табе зараз іх прыстрою да галавы. Так. А можна набойчыкаў для гэтага рызыка? Ну, няма, на жаль. Да. Ну давай уже сгорай. Не? Воу. Юзик, здымай их. Палеры, я ж попаліваў гэтым вогнемётам. Чаму яны пролезлі неяк? Каб у вас трасту взяла. Так, вогнемёт гэта добра. Давай только перанаб'ем цябе. Вось так, паспрабуем, пакуль няма набойчыкаў. Ведаеце, што трэба ўзяць разак гэты наступны, чырвоны. Вось гэты ў рукі. А, ён ёсць. Ну давай замест. Вось так. Ну што, чэрці, пастраляем? Больш за год ужо? Оу, не халера сабе ты паўзы робіш. Вось мне шкада, дарэчы, што ёсць яшчэ гэты пра горад, урбаністыку на беларускай мове. Ён таксама нешта за... Ах ты курвіска, ай ты курва. Во. Дарэчы, каб было ў мяне. Каб было ў мяне гэтая зброя зараз у руках. Разак гэты, то я б хутчэй справіўся з імі, але так ужо як ён. Так, гэта што? Атрымана запіс выкліку охорони. Це Даллас. Охорона негайно на гарячу палубу лікаркань здурів. Не підходь, я ведаю, як з цим користуватися. Він буде кульгати до кінця життя, якщо ти не даси мені його врятувати. Це палуба обробки. Якого біса у нас будуть? Так, я повинен достати сюди обеліску. У нас закінчується час. Дайте мені коди. Боже, це ти таки зробив капітаном? Ні, з Бена вийшло випадково. Не смій порівнювати мене з таким, як Мерсер. Я намагаюся врятувати тебе, обеліск наша єдина надія. Не пропустіть його, він озброєний. Де, блядь, охорона? О, ще. Добре. Підманула, підвела. Так, вибачаюся. Так, паладин бітанки. Ты ж казав, у дзедспіс гулять не будешь. Я не ведаю, чым вы там слухаеце. Я кажу, што мы до конца пройдем. Але далей, там ты другую, третью частку праходзіць не будем. Не будем, не-не-не. Так, все живые, тут заблокованные двери. Туды проход маецца, захаваемся толькі тут. Мы праходзім до конца. А ўжо потым будзе сталкер другі. І пасля сталкеру Крайзіс. Першага сталкеру я не бачу сэнсу ніякага праходзіць. Мне падаецца, там ремайстера не было, правда ж. А тая графіка, яна такая, да.
І якія прышпільныя прываблівыя шыпы тут у нас, ты паглядзі на гэтае. Што можна ўзяць у рукі? Давай вось гэтае возьмем у рукі. Былі рамайстры? Оу. Крась і папалам. Знаёмая выраз, правда ж? Хто не знаёмы з гэтым выразам? А ну, бляха, у чаце аб'явіцеся. Я вас буду засмучваць, каб сорам у вас паўстаў. Так, што мы маем? О, у нас акурат 10 000, ты паглядзі. Так, гэта лекі мне патрэбныя. Кісларод, мабыць, слухайце, прадаць, каб у нас было нешта. Давайте прададзім кісларод, я не ведаю. Я яго цягаю з сабою увесь час, і ніводнага разу, падаецца, я не выкарыстоўваў. Вось, я хачу набыць сабе вось гэтае. Каб прапампаваць гармату гэтую пулямётную, аўтаматычную. Хто там ще? Ой! Што з тваром? Не дабег. Нічога, здараецца гаўно. У нас не было тут шмат, паглядзіце там. Што гэта? А, гэта проста абсталяванне так трасецца. Але там і лут ёсць, я бачу. Скрынька якая, во, бачыце? Зараз туды і палезем. І там вісяць дзве. А, не, ну, блин. Не запустить. Бачите? А, ну. Прыберы гэтую. Так, усё. Давай сюды. Бляха, я забыўся на тое, што з гэтым так нельга рабіць. Падымай. Так, толькі адная? Мабыць, толькі адная. Паляцелі. Zero gravity. Entering zero gravity. CIPI павінен знаходзіцца ў кімнаце ўправлення абробка, але хтось увімкнув двері кімнати управління не може відкритися, поки не відновиться гравітація, але система скине гравітація, поки літають уламки. Принаймні промінь обробки, то бок мне треба уламки засунуть у ГТ. У промінчик. Каже, 4 аномалії льотає тут. О, это ж тыя двери. Дыщ. Анімалію знищено. А, ну, я там бачу, там було, там смачне. Exiting zero gravity. Ось так. Криху полутаємося. Ти як тут? Хвореєш? Чого буває? Так, Паладин, карацей, сторонки оригінальну гуня устними скрили, і зараз ти купляєш полепшення видання, отримуєш оригінал у якості подарунка. Ух, як все складано. О, до речі, давно не було гэтых лязов. Entering zero gravity. Так, яшчэ на гэтым баку якія ёсць кавалачкі чагосьці. Так, гэта быў не ўламак. Anomaly destroyed. Аномалія. То приземліся ти, йопересете.
Ой! Малий, ходи сюди. Дотрындзеўся, паскуда. Так, а во, бачу, там яшчэ адна анамалія, гэтая вялікая. І што яшчэ тут можа быць? Anomaly destroyed. Так, а можна іншую зброю ўзяць? Чакайце, толькі гэта перанаб'ю. Так, усё. І з інвентара трэба ўзяць наступную, што ў нас там будзе. Вагнемёт маецца, нейкі разак. Я не памятаю разака гэтага абсалютна нешта. То есть з дыскамі, падаецца, гэта ён. Ну давай праменьчык. Давай праменьчык сюды. Каб было што пад рукой. А, во. Three floating anomalies destroyed. Gravity can now be restored. Ага, тут трэба ляцець у той пункт. Gravity restored. Processing control room is now accessible. Воу! Так, я зразумеў. Я ўсё зразумеў. Ну, калі вы ўжо там падохнеце? Гэтыя малечы трэба таксама паліць. Троху крэдытаў. Шкада, рызак бы з гэтым справіўся значна прасцей. Ой, было б... Ой, чакайце. Так, Юзик, бяжы. Калі ты ўжо такі. Вось гэта добра. Адзін забіў другога. Давай вось гэтым паспрабуем. Бо гэтыя натоўпы нешта не спыняюцца. Чого я не забывся тут? Все залутав. CIP Далласа. О, третій узровень допуску. Нарешті. Нарешті. Supervisor Dallas. Final law. Наглядач Даллас, остатній запис. Я переконався, що вони не зможуть покинути цей ніжний відсік, як і я. But neither can I.
seen what they do. Я бачив, що вони роблять з тілами. Що вони перетворюються, і я не можу дозволити, щоб це сталося зі мною. And I cannot let that happen to me. At least if I don't, Принаймні, якщо в мене не буде кінцівок, я не зможу нікого вбити, коли буду заражений. and I Та can't ну. kill anyone when I'm Ти бачив, що з іншими сталося? Там без кінцовок. Так само все можна. Будь ласка, передайте Дони дітям, що я їх люблю. and the kids that I love them. О, божахна. Бля, я не можу. Oh God, I can't. Oh God, Така, бляха, логіка 7-годового хлопчика, мені подається. come on, Ну що, ще одна. Давай, друже, ще одна. come on, man, just one more. З уліком того, що технології дійшли до витворчості лазерів, а як это яны ампутацію роблять чим? Ти, бляха, ножовкою, чи що? Clearance confirmed. Давай уже, кредитор. Третій уровень, а ми всі кредити ще збираємо, як йолопаніки. Жебраки. Так, я хоч сюди прийшов, куди мені треба. Ну ніби так. Хто там у нас? Ой, слухайте, ми так давно заховувалися. Шкода буде, коли зараз мені наваляють. Так, зникло сілкування. І сілкування з'явилося. І що, навіть ніхто не нападе? Як так? The administrative red changed location. Цей адміністратор змінив місце знаходження. Бачив? Бачив. The maintenance stub did. Я перевірив нижній відсік технічної палуби. Тут до ліфта. А куди мені? До ліфта. Давай. О, заховання. Це добре. То, що треба. Подається, тут неподалек було нейке гете. Крама. Було? Чи я помиляюся? Тут заблоковано. Угу. Это стазис. Лежить. Ну, я так розумію, нам сюди. Давай. Давай уже, боже, юзик. Так, это мы глядели. А тут я все переглядел. Не был все. Так. Колькі набойчиков на тим разаку? 18. Ну, гэта лепш. За выпраменьватель. Давай ось так зробимо. И палуба Д. Полетели. Довгі переходи. О! Гамонт! Він, мабуть, вентиляція житлової палуби. Вони щось везуть. Що їм там везуть? Обеліск чи що?
Юзік. О! Зупини це! Зупини це! What? Що? Це був обелиск. That was the marker. Ти? Що ти? Ні, я нічого не бачила. I didn't see anything. I lost him. Я знову втратила сигнал Гамонда. Просто забери мій Аксос. Я хочу завалити з цього йобаного корабля. I want off this fucking ship. Усратого корабля. Так, все, нам сюди. Давай. То, як, що, чому? На всіляк випадок, ось п'ятка. Кому там кепська? О! Перший пішов. Що, jeszcze мало? Комусь. А, знайоме. Я думаю, що яны з'являються увесь час, а тут же ж гэтае говно. Ля, якое ефективно. Одним стрелом усіх одразу. Бах. Чекай, откуль музика? Мабуть, тут недзе ў гэтым баку, не? Кредитики. Набойчики. Треба паспрабаваць яшчэ вось гэтымі пакідацца. Лишь яны курва выбухаюць. Куды адсюль? У гэтыя дзверы? А там яшчэ свае дзверы ё. Правда? У гэтыя. Сховішча агроны. Жудастики. Можна заховатися, ці ти будеш мене зараз тут бісити? Стихни. Так, давай заховаемся. Давай до меня ближи. Йо. Так, а ведається, тут щось потрібне далекобойне, мені подається. Можна от в ГТ ліпше взяти. Во. Так, на яким боку тепер буде? Зліва? Справа? Коль не зразумела. А мы, слухайте, едем, я гэтыя куры нагрылі. Просто по центру. На агульны агляд. Да шо, доехали? О, ля, дзяўчына, вітанкі. 100 гадоў не бачыліся. Што ты мне распавядзеш цяпер? Ну давай, кажы. Боже мой. Не можу поверыць, што гэта ты тут. Я думаў, што мы больше ніколі не пабачым цябе. I'm gonna get us help. Я відвезу нас додому, поруч є маяк СОС, ми можемо викликати допомогу. Маяк? Так, вони замкнули його в майстерні, але мій допуск дозволить нам туди потрапити, сюди. Мені адчування по голосі, таким вибачаюся, по ангельській агучці, що яна зрадниця.
То есть она нас заманивает. Давай, заключи. Думав, я на трансгендер. Не-не-не. Яна такая, типу, о май гад. Это такое щире здивлення, вибачаюся. There's so much I need to tell you. I know. We'll have time, I promise. Let's get you that beacon. Everyone's counting on Давайте заберемо той маяк. Усі розраховують на нас. Тому що, глядзіце, яны колькі ж часу ўжо без нас тут сядзелі, у сэнсе таго, што яны жывуць самі па сабе. Keep working. I'll hold them off. Усё? Палера, я подумав, зараз яны як тараканы палезуць на нас. It's done. The workshop's open. I've never seen you at work. You're a surgeon with that thing. Я ще не бачу, як ти працюєш. Я тебе прикрию, гаразд. Як мені до тебе дістатися? No, focus on Ні, зосередься на запуску маяка. Усюди є технічні проходи, я тебе наздожену. Ти мені не подобаєшся. Any more? You hide. Okay? cross my heart. I love you, Isaac. You can do this. Я люблю тебя, Айзек, кохаю тебя, Юзик. Ты повернешься на своє місце і возз'єднаєш нас знову. Курва, ти що, бляха, чату GPT обчиталася, ці що? Що гэта за выразы такія? Так, не падабаецца мне ось гэтае і гэтае. Што ў нас там па разаку, які велічэзны, 6 набойчыкаў толькі. То, в прынцыпе, як у гэтай гармаце. Такое сабе, такое... Давай заменим. Все одно 6 больше за нічого. Автомат в руках. Треба пропамповувати його. Ось, слухайте, ну ось, бачите, у закуточок поставили літерально, як у Маріо зробили. Чертеж некий. О, 6, это добре. 12 уже, выдатно. Подобрали маяк. Правильно, у бок з'явися. У нас тут лут мається. Так, наступне нам треба ось сюди на ліфт, правда ж? Юзик, я стратила сигнал твоего CIP, як і Гамонда. I got the SOS. Добре, я забрав маяк СОС, Ніколь мені допомогла. Nicole's there. Ніколь там? We got separated. Ми розділилися, вона знайде дорогу назад. Справжній боєць, ага? Back to the mining control. Я повертаюся до граничної кімнати управління і запущу маяк, ти виглядай, Ніколь. Doesn't fizzle. Якщо тільки система знову не заглючить, будь напоготові. Яна, мне падаецца, гэтая Ніколь хоча, каб мы запусцілі маяк, каб пра нас усе пачулі, каб яшчэ больш сюды прыляцела людзей, і ў такім выпадку будзе больш сыравіны. О, стазіс. Сыравіны дзеля таго, каб нарабіць гэтых монстраў. Так, дзе б захавацца, слухайце? Што мы ўжо даўно бадзяемся. Ля-ля-ля. Здароў. Так, добре, шайбу ўзялі. Як справы? Так, там выбуховка бачу. Тентаклі бачу. Так. Энергія, энергія. Мы тут можем пераключыцца. Адзінае, што куды яно пойдзе, я не бачу, куды гэта ўходзіць. Паскуда. Шланжик гэты. Ха, цікава. А калі я скокну ўніз, яно дасць мне скокнуць уніз? Ёсць адчуванне, што не.
Мусіць, мабыць, яно зараз адключыць нам гэтую. Ой, гравітацыю. Entering zero gravity. Ха-ха, я ж кажу. Це цікава гэта рашня. Гэта люлька, у якой мы ехалі, дарэчы. О, гэта ж тыя, каго мы забівалі зараз. Ты паглядзі, іх можна... Вось гэта шыкоўна. Гэта вось мы ехалі. Забівалі тут, памятаеце, на правым, на левым баку. А зараз можна прайсці, мне такое адчуванне, нібы можам прайсці ды пазбіраць лут. Дзе яно там? Так, а что там унизе? Сюда ходи. Не, благо уже 18 набойчиков для разака. Больше не бачу ничего тут. Там что-то стреляя. Некая электричность. Так, ну что, полетели в таким выпадку туды. Ой, двери унізе яшчэ ё. Дык слухайце, дык тая дзяўчына магла нас просто пачакаць за дзвярыма. Разумеете? Николь, подается ей так. Ее называл так. Заблоковано, заблоковано. Куды ты меня посылаешь у таким выпадком? Кудысьці ўніз, правильно. У тыя дзверы, якія былі адчыненыя. Давай, проціскайся. Воу-воу-воу-воу-воу. Что ты себе дозволяешь, говняшка? Нам сюда? Не, ни холера, нам не сюда. Clearance confirmed. А гэта можа лут просто. Exiting zero gravity. Так, паляпшэнне зброі. Так, ты як заўсёды равеш просто. Пачакай, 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 мы уже поўныя. Так, давай-ка мы выкарыстаем. 2 чарцяжа, варштат нам патрэбны, слухайце. І крэдыты. Выдатна. Та сціхні. Шайба. О, тое, што трэба. Entering zero gravity. Так, дзе ён тут? Той малы. Ёзик, не захарсай. Ёсць што з цябе ўзяць? Ой, так. Нібы сюды. Ну так. Вельмі цікава. Давай захаваемся.
Я штосьці не зразумеў, то бок мы праехалі да самага канца, выключылі гравітацыю, павярнуліся на пачатак. А сэнс? Exiting zero gravity. Ну, хадзі. Оля, мы тут пропустили крэдытыкі. Сюды. Нічога не забойся тут. Ліфт. Так, толькі на пачатку ось так зробім, бо тут на палубу С. Поехали. Мало месца, калі раптам хто будзе атакаваць, дык мы яго пэм-пэм з блізкай адлегласці. Оу-воу-воу-воу-воу-воу. Куди? То, о, сюди. Што далей? Power failure. Увага, з выжыўленнем. Ну ты давай уже. Что за свинья тут? А, во. Цішей, малый, цішей. О, паузе. Нічога, гра у нас здараецца. Та ёб твою мать, ты падохнеш калі-небудзь ці не? Бычки. Усё. Power restored. Так. Выкарыстаць. Лясь. І давай гэтае таксама. Оп. Што мы ўзялі зараз? Вогнемёт. Вон. Дарэчы, вогнемётам было б таксама не блага гэтых лупензіць. Адзінае, што апошні бы праблем крышку падкінуў бы. Бо яму гэта вогнемёт да аднаго месца. Так, о, я бачу нешта. Я падумаў, што гэта скрыня нейкая. Чекай. Стоп. Куди мене посилає? Сюди. Давай сюди. О, тут я пам'ятаю крама, усё гэткае было, так. Мне падалося, ці там хтосьці зараз. Я ж кажу. Паскудство. Чуєш, то нешта хрукає. Як свиня під боком. Ось зараз у краму давай. Можна за 35 тисяч набити наступну версію костюма. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, 35 тисяч.
А что я могу продать тебе? Так, усю зброю можна продать. До речі, залишилась тільки одна лічилка. Набойчиков можна 5000 продать, так. Але гэта, ну, набойчики продавать не такое. Нам и так их бракує постоянно. 35 000. Шалеть. Чекай, где тут была гэты варштат? Что-то мне подказывает, что был. Захование есть. Вось и варштат. Вось он, так. Так, треба автомат гэта прапампаваць. Угу. Так, ось винтовка гэта. Шкоду можна, так. 2, 3, 4. Ось так зробимо. Потім сюди можна вирушити. І ось гэта можна вирушити. Раз, 2, 3, 4. Сюди яшчэ 2, 6. І яшчэ 4, 10. 10 пунктов. О, холера. А тут у нас что? Місткість боєприпасу. Ну, гэта такое ўжо. Збільшує хуткость страляніни. РПІ гэтых, ПКД гэтыя. Так, захаванне. Давай. Приймаю. Куди посилаєш? Побігли. Clearance confirmed. Полутаться? Ну, гэта цудоўна. Так, видите, там была на одинку была. Угу. Все. Так, що ми знову сюди? Administrator access. Доступ адміністратора надано. Готуємо пускові установки. Оу. Помилка. Пускові установки заблоковані. What was that? Що гэта було? Гірники, мабуть, замінували пускові установки. Їх тільки на смітник. Що ж, це прекрасно. Ми не можемо просто викинути маяк у вікно. Мусить має якийсь інший вистім. Астероїд, те, що знаходиться у граничному відсіку для переробки, що з ним? Якщо я прикріплю маяк, до нього, а потім запущу його подалі від корабля, ми отримаємо чіткий сигнал. Get yourself killed. І ти загинеш. Обладнання там усе ще працює, Айзек. Тоді, ймовірно, воно також не пропускало цих істот. Це наш найкращий шанс, Кендро, і я ним скористаюся. Ой, давай далі. Розмістіть маяк. Куди далі? О боже, на знову по тим самим коридорі. Та ви серйозно? Знищить перший трос, другий, четвертий, коротше. Куди? Валера, ясная божухна. Де ми? Що ми? Куди ми? На що ми? Давай заховуємося, як завсёды. О, слухайте, ми ж там залутали? Так, ми ж там залутали. А, відповідно... Давай. Можна пропампувати собі гэты. Давай сюди. Ага. Один, правда, у меня застался только. Давай. Ось так. Час перенабивания.
Все, полетели. Штось яшчэ? Вось, дарэчы, гэта было вельмі выгодна. Бачыце, 25 набойчыкаў яны мне аддаюць. А я на іх вытрачаю колькі? 9. Шыкоўна. Мне такія ворагі падабаюцца. Можна 2? Так, а дзе тут наш элемент пасілкавання? Які-небудзь? Ці гэта нам трэба было з іншага, з мінулага пакою перанесці, бо нам зараз не патрэбны той ліфт. Ты говно. Так. Давай сюди. Тут ужо і ржавыя гэта іклы на сценах. Так, горный отсек. А гэта што? Так, ну гэта можна прадаць. Так. Уже не ўлазіць. Так, штосьці трэба з гэтым зрабіць. Што мы там маем у інвентары? Ажно 3 стазісы. Угу. Грошы каштуюць. Давай выкарыстаем. І возьмем гэта. Там хтосьці штосьці казаў? Ці мне падалося? О, гэта што такое? Статіс. Я толькі што выкарыстаў. Халера з ім. Куды ты мяне пасылаеш, гульня? Сюды. Давай. І бой, ты толькі паглядзі на гэта. Чакай. В такім выпадку давай паглядзім, што ў нас тут. А, тут тое самае. Так. Entering zero gravity. You gonna figure out a plan? The asteroid's held by a few gravity tethers. There's no emergency shutdown. I'll have to disable them the hard way. Plant the SOS beacon on the surface. Okay. Вогонь тут лятае яшчэ, я бачу. Я штосьці не разумею, што мне... А, мне ж трэба тросы нейкія там абарваць, правда? Так, а дзеля гэтага патрэбны стазіс. Чакай, толькі я не разумею, што дакладна абрываць.
Гульня, ты можаш крыху падказаць? Просто накіроўвае на гэты астэроід. Больш нічога. Так. Цікава, цікава, цікава. Больш луту няма ніякага. Ой-ой-ой-ой, як там далёка. Это выпроміньватель, так. На тым баку мусіць штосьці яшчэ быць. Бо тут было дзве скрыні, і там мусіць быць дзве скрыні. Чога няма. Так, вядома, што нам трэба вось гэтае стазісам выкарыстоўвацца, каб яно фрызіла вось гэтае вось абсталяванне. Пытанне толькі ў тым, яно сілкуе знізу зверху, гэта нешта бурыць. Дай паглядзець бліжэй. Юзик, отчапися. Ці мне на той бок наврад ці, правда, мне трэба ось перайсці. Ці мне ўсё ж таки на той бок. Што? Так, слухайте, мне трэба на той бок. Entering vacuum. Давай, отсюль. Exiting vacuum. Так, мне атрымалася? Я маячок поставіў? Па сутнасці так, я поставіў маячок. А далей што? Тросы гравітацыйныя знішчыць. Так. Гэта мова пра гэта вядзецца, правда? Gravity tether disengaged. Я зразумеў, толькі трэба зараз аднавіць свой стазіс. Warning. Interior gravity tethers offline. Exterior tethers at full power. Так, 2 ёсць, 2 мы маем. А 2 былі звонку, правда? Entering vacuum. Caution. Gravity tether disengaged. Ляцім, сюды. Давай, Юзик, хутчэй. Warning. Payload 8772 is no longer tethered. Іх кранацца нельга было агулам. Машнінскі, вітанкі.
Да іх падыходзіць нельга нават не тое, каб патрапіць пад іх, зразумеў. Гэта сумна. І што, ўсё наноў? Entering zero gravity. You will figure out a plan. The asteroid's held by a few gravity tethers. There's no emergency shutdown. I'll have to disable them the hard way. Plant the SOS beacon on the surface. Okay. Так, во. А, чекай. А Лудзі? Давай перебяжим. Давай сюды, так. На гэтым баку таксама была скрынка. А не толькі дзе. Так, по сутнасці. Стазіс у нас поўны. Давай, полетели. О, вось же ж. А ну стой. Чаму я не могу? Так. Нема чаго скарыстаць пакуль што. Усё неабходнае. Мне падаецца, гэта было крыху памылкова. Ну, хутчэй. А ідзі ты ў пекла, блядь. Паскудства. Entering zero gravity. You will figure out a plan. The asteroid's held by a few gravity tethers. There's no emergency shutdown. I'll have to disable them the hard way. Plant the SOS beacon on the surface. Добре, давайте потым займемся гэтымі. Спачатку вырашым пытанню з гэтым паскудствам. І... Ляці. Entering vacuum. Недзе тут быў. А во. Чекай, куди мне тут лететь? О, там я бачу, яшчэ па мне кідалі. Гаўняшкі усялякія. Так. Оп. Узяли. Caution. Gravity tether disengaged. Давай хутчэй. Warning. Interior gravity tethers offline. Exterior tethers at full power.
Так, там звонку яшчэ было крыху монстрикаў, здаецца. Бо я бачу, як набойчык іх ляціць на мяне. Давай. Entering vacuum. Caution. Gravity tether disengaged. Warning. Payload 8772 is no longer tethered. Untrained personnel must leave the mining bay immediately. Кажа, запусціць астэроід. Я не падохну, калі я тут праскочу зараз. А! Ты говно. Ау. Где он? Хе-хе-хе. Так, невеличкая аптечка. Давай мы тебе скористаем. Угу. І ось так, добре. У нас ще засталися тут пакуночки, які... Ну, ніби нема. Так, куди ми до жовте підбіж, чи потрібно нам, ці що? Ні. А куди? Вийти з покою, ну добре. Exiting zero gravity. Так. Видається ж там. Давай ось так ось зробимо. Холера. І з якої такої нагоди ви це робите? Що відбулося у мене, покуль мене тут не було? Так, добре. Заховаємося. Я літерально на хвилиночку відскочу. Так би мовити, як каточок каже, на лоток.
Так, протягиваем покуты Юзика. Куда идем далее? Далее на лифт. А, ты погляди, з елементом треба було йти. Юзик, бля. Цікаво, елемент кинув, бляха, і стоїть на місці чогось. Давай. Добре, что не подсмажила на смерть. Ось так. Я спеціально навіть витримав паузу, щоб двоїх завалити одним стрелом. Бо я аж проникаюче. Отчинить... А, это уже отчинено, мы тут были. 3 стрела засталось. Шкода. Ну что, гэтым разом мы запустим. Ось тут треба взять, правда? Ух, полетел. Полетел, гэта бляха. Астероїд. Так, працюємо як активний транслює широкосмуговий сигнал. This'll take a minute. Це займі хвилин повертайся до трамвайної станції. Пішли назад. А гэта что за желтенькое? Clearance confirmed. Так, неплохо було б, до речі, Hazardous anomaly detected. виявили небезпечну аномалію, активовувати карантин. А хто ти такі? Quarantine shit with that hunter there. The system can't lift the lockdown. Бляха з тим мисливцем. А, зламай ручне розблокування дверей. Damn it! The explosion fried half the circuit. Almost there. Hold it off. I got it. Hit the manual release. Manual release is ready. Де? Який manual реліз? А де manual реліз? Это ви про що, хлопці? Manual release is ready. Юзик, блять. А иди ты у сраку. Гэта, гэта хутчэй за ўсё гэтым. Не. Manual release is ready. Manual release is ready. Слухай, чалавече. Ты постой пакуль, я нешта не разумею. Во гэта трэба было злучыць. Damn it! Try the door now. Усё? Lifted. Давай. Бывай здоровы.
Та погори криху. А я сюди хоч мені треба, чи куди мені треба? Так, ну ніби сюди показує. Так, один набойчик там зостався, типу, сюди давай. О, 36 набоїв, видатно. Давай. Я могу заховаться? Не-не-не, не сюда. Стоп, чекай. А у нас на Верштаті є що? Нуль, на жаль. Давай ще поспробуємо у краму заглянуть. Зазирнуть. Як ви бачите, у нас хапає грошей на третій костюм. 15 тысяч, кап тебе лиха. Так, ну гэта, вядома, продавай. І гэта продавай. Давай гэта стазисы. Только не кажи, что ты зараз у меня под боком стоишь тут. 23 тысячи. Слабо покуль что, слабо. Yeah. Говняшки. Внимание, холера у меня тут. Я думаю, стата пішла, але це не точно. Система знову дала збой. У мене знову з'являється цей збой у камері. Ти що, схоже на мого брата, який махає мене рукою? Принаймні, як маяк запущено. Я вирівнюю, зачекай, система прийому сигналу не відповідає. Та ви заєбалі. Все у вас не працює. Система зв'язку ми так і не полагодили, і, мабуть, справа була не в маяку. Але сподіваємося, що 48-годинна оцінка також була помилковою. Сідаю в вагон до містка, я зламаю двері до комунікаційного центру, подивишся, що там з системою. Так, і не хвалюся за Ніколь. Як казав Гамонт, вона вчинить розумно. А, я вже забувся на гэтую Ніколь, слухайте. Вирве до руки, як справи сьогодні твоїм. Блять. Ще гэта мерзость типа вылазила з кулі. Clearance confirmed. 100 кредитов, блях. Просто копейки никакие. Так, заховаться можем? Давай заховаемся. Забег повитаться, это больше-меньше нормуль. Зразумело. Это добре, что знайшов час повитаться. Может, и есть. Может, там пробегли. Лутать ничего не лутали. По Верштату ничего не буде. Давай. Так, мы тут все здобыли.
Ну, ось знову ніякі пігулки одні. А набойчики що-небудь здасі? Так, повернулись, добре. Куди? У інший конець на мосток. Поехали. Йовзік, як ти там? Під гэтою маскою нічого не бачила. Что? Знову все пошло не по плане. Все под сраку. Где, куда, чекай, какие двери там? А, ніяких не отчинились. Все перенабито. Что, поехали далее? Now arriving at the bridge. Прибуття. Місток. Та боже. Так, ми зробили це, гайм. Айзек, Dim. щойно надійшов сигнал від корабля «Оковий Валор». Вони, мабуть, отримали сигнал СОС. Так хутко? Що військовий корабель робить тут? Troll? На патрулювання? Да не байдуже. Fucking mag. Зараз я прийняла перенадок від Communications. будь-кого. Прямо до комунікаційного центру. Щойно ми полагодимо систему. О, все, я бачу, що мене тут відчинили. Уваход, але це не той уваход. Знову заховання, бясконца колькасць захаванняў. Ужо пачынае нудзіць. Яшчэ паўгадзінкі, якія пагуляць, і дастаткова на сёння. Так, шо вы тут? Крама-ё. Не раві там. Тут заблокавана ў жытловую палубу. Крама мне не патрэбная, бо грошей нема. Ой, я згадаў, тут же ж велічэзная гэта пачвара за намі бегае заўсёды. Юзик, побяги крыху. Что там? Блядь, ты что? Ошалел? Вы бачили гэта? Узял, спыніўся, ошалеть можна. Ой, бо аккурат под ногами уже. Гауняк. Боже, на Юзик, блядь, своим ботом гэтым дурным. Иди ты ў сраку, придурок. Такі ўжо марудныя. Так, не той уваход, паважаны спадар сантехнік. Не, у каратыкі той уваход.
Так, толькі. А шкада, што няма гэтых набойчыкаў звычайным разаком. Плазмаганам гэтым. Тут 7 набойчыкаў, чакай, вось тут. Што мы можам зрабіць? Дарэчы, замест гэтых 7 набойчык... А, тут адзін застаўся толькі, шкада. Гэта не пасуе. Дыскі гэтыя... не ведаю. Ну добра, хай будзе так. Ой, чакай. Не. Мы ўжо захоўваліся. Сюды, пабег. Туды. Так, вось гэта трэба выкарыстаць, слухайце. А, я думаю, што ён стаў тут, а выявілася, што... Давай хутчэй, толькі калі ласачка інвентар гэты. Юзик, бяжы. А як гэта ён сваю гэтую валізу прыкрыў такім чынам, што... Блять, Юзик, бяжы. Ай, придурочно. Так. Да помри уже. Quarantine lifted. Дякую Богу. Далі ради. Так, кого ми тут ще позабивали, що я не позбирав? Луту криху. Another one. I'm getting Ще один. Я отримав дивні сплески відгуки від інсталових систем. Якщо проблеми системи зв'язку? Ні, не в цьому справа. the Отже, двері до комунікації повинні бути відчинені, ти можеш спуститися до станції управління зв'язком. Isaac. Юзик? I think Стежи своїми словами, я думаю, хтось підслуховує. Ось, це попередження цікаве. Пам'ятай, Ігоре, хай, як ти там, як діти? Діти добре, я сам добре. Усе здорові, як має бути. Бачиш тут, уже завершаємо потиху стрим. Ось питання тільки, що буде, який монстр буде далі, і як мені тут заховатися. Тут не було заховання ж, правда, по центру. Я з Гаммондом нічого тут не робив такого. Він тільки на версії там було, я пам'ятаю. А що за фільм ко мне було? VIP экипажа. Что сделаешься, что? Куда ты меня привел? Головный атрам. Нам сюда? Ну. А, вот же ж захование.
Так, ну і що? Адсюль куди? Clearance confirmed. У ліфт. Угу. На третій поверх, поехали. Что у нас по набойчиках? 18 есть на тим рюкзаку, добре. Что я не памятаю, уже давно мы тут были. Ничего я не памятаю отсюль. Кнопку заховання. Так, давай заховаемся таким випадком. Пойдем поб'ємо криху голов. Так, я пам'ятаю, що тут була гэта пачвара з щупальцами, тентаклями, ага. Все jeszcze nie? Z góry! Все? Куди далі сюди посилаєш? Добре. Так. Давай-ка мы возьмем рюкзак на место кулемета этого. О, тут мы докладно не были. Течка, jeszcze. Все? Небагато для третього уровня. Communications array offline. A repair technician. Система зв'язку вимкнена, технічний фахівець з ремонту оповіщений. Добре, ми поки заховаємося. Так, криху
кредитів, я бачу зелененькі тут у нас. Is in a holding position. Валар перебуває в режимі очікування, як там система зв'язку. Підсмажилася. Хтось закоротів за параболічні антени разом і вивів з ладу систему. Аж це нам срака. Ні, це була недбала робота. Деякі тарілки не ушкоджені. Somebody create a new circuit. Якщо я їх заміню і створю новий безперервний контур, ми можемо транслювати сигнал. Лише на короткій відстані, але має вийти. Okay, do it. Добре, за роботу я буду стежити за тим, що тут відбувається. О боже, нуля, скільки там усього сілкування треба. То що, нам треба управити уліво, я так розумію? Unsent message Невідправлене повідомлення. Тримання з буфера системи. Показуй. Progress report, Captain Benson. Звіт про прогрес. Капітан Блажен Матіос. Перегону Джордану Луна. Will be my last transmission. Це буде моя остання передача. Після цього я придбаю про те, щоб наше паломництво завершилося без перешкод. We have successfully brought Ми успішно підняли на борт священний обеліск. Лікар Кайнт, експерт з оригінального обеліска, розшифровує його таємниці. forget me. Прошу вибачення за карантинне ГД-7. Можливо, робота директора Екгарта була ускладнена, але вони страждають від якоїсь епідемії. Epidemic. Regardless, КВЗ може згортати свою незаконну діяльність тепер, коли справжній приз у нас. CEC can scratch out its illegal operation now that the true prize is ours. Let's see Earthgov try to come. Подивимося, як уряд землі спробує приховати це. Слава Альтману. Матіус. Кінець зв'язку. Зв'язку. Ти поглядzi на гэта, ага, паскуды корпоративне. А хто б сумнівався? Та чи не все-таки в випадку, коли все confirmed. Так, что, больше ничего? Слава Альтману, і тут уже. Так, слухай, гучало такое собі. Так. Двері заради дверей. entering zero gravity. Давай, кого ми тут не бачили ще? Раз, два, три, о. Так. То есть не було. Ти ще живий. Усьо? Хіба що усьо. Давай. Полетели, хлопче. Будем с тобой зараз лутать все, что мы тут настреляли. Керувати елементами. Коли я правильно розумію логіку. Треба зараз буде переставляти все. Это зелененькое. Это не то, что я подумал. Так, щось ще? Чекайте. Але ніби... А, во. Я... Холера. Випадково. Так, давай. Нам треба подати на центральний вузол. Угу. Бо що варто було пропамповувати у початку решти гэты? По сутнасці, ти ведаєш, насамрэч не, я б так не сказав. У любым выпадку гульня не загострана на тое, каб карыстацца выключна адной зброей, таму што набойчыкаў абсалютна не хапае. Тое, што гэта пераўтварылася, вось гэты плазмарэз, ён пераўтварыўся сапраўды на добрую зброю, гэта факт. То бок, калі ён прапампаваны добра, гэта вельмі добрая зброя, але не сказаць, што, напрыклад, той самы кулямёт аўтаматычны, ён кепскі. Не, нармалёва ён дае магчымасці, дае чаду тут.
шчыра кажучы. Давай, сядай. Вось, пры гэтым пры ўсім тут ёсць, глядзі, такія зброі цікавыя, як, напрыклад, вось гэтая. Яна проста нават без прапампоўкі вельмі добра сябе паводзіць і вельмі карысная. Вось гэтая мне вельмі падабаецца. Таксама я проста без прапампоўкі, але вельмі добра лупендзіць. То бок усё проста упіраецца хутчэй не ў непасрэдна зброю, а ў выкарыстанні, у колькасць набою. Так, што гэта такое? Тут у нас паварот нейкі, яно пайшло сюды, я правильно разумею, адпаведна. Адпаведна што? Ой, все, зразумеў. Нам трэба замяніць гэтыя дэталі, якія перашкаджаюць праходжанню тока. І замяніць іх вось гэткімі. Типу літарамі Г. А ось пытанне толькі ў тым, ці... яны мяняюць свой накірунак, ці не? Так. Так, типу яны злева приймаюць вось гэта. І накіроўвае ўверх. Чакай, чаму ты не становішся? Вось так. А гэта накіроўвае ў правы бок, і яно што паляціць? Яно паляціць сюды. А мне штось яшчэ даступнае з гэткіх вось рэчаў? Бо мы, па сутнасці, можам жа ж карыстацца адным, другім і трэцім. У нас два аднолькавых, два гэтых. Не, пакуль што недастаткова, я лічу. Во, яшчэ адное. Так, і вось тут ужо, мабыць, ось сюды трэба гэта ўсадзіць. А тут трэба нейкі прамы кавалачак вытыркнуць. У нас ёсць нешта падобнае? Во, ось ён. Так, так, так. І вось сюди, правда? Тепер налаштована система готова до передачи. Давай, давай, становись на ноги. Так, тобі вдалося. Ну, блядь, дзевчына, ты што? Гэта ж мы. Што мне тут не атрымалася? Што тут не далі рады, мы з чым? Хоць адное назови, калі ласка. Комп'ютер Шимура, вихід з зони. Так, чекай, куди нам тут треба? На правий бок. Заховаємося, як завсюди. Ну як? Ух ти. Гэта што такое? Гэта ОКВ Валар. Транслюємо на всіх частотах на борт корабля Ішимура. У відповідь на ваш сигнал СОС. Ми підібрали вашу рятувальну капсулу під номером 47 і прямуємо до вашого місця розташування. Це повідомлення буде повторюватися кожен 30 секунд. І... Рятувальна капсула? Піздець, гэта капсула Казапасю Гаммонд. У їх був Чен, та істота була усередині. ОКВ Валар, прийом, прийом, прийом.
Наш сигнал недостатньо сильний. Ми можемо розвернути телекабійну антенну. Something's blocking the blast. Ні, щось блокує протиударні щити на системи зв'язку. Якого біса? Manual release over maintenance. На технічне паливо має бути ручне розблокування, я йду. Продовжуй. Та подається там уже усьо, гамон там. Там так само на валори гамон. Так, розкинуть ніку, розгорнуть антенну, боже, ще бігче кудись. Як ми там, поспіємо? Я вельми сподіваюся, що поспіємо. 20 набойчиків мається. Далі туди. Ніхіра собі тобі. Кольки набоїв тобі треба, як просто ноги обрубати, ошалеть. Я так не гуляю. Раніше було легше. Так, стазис можна продати, до речі. Йо, шайба. Варштат, коли ласочка, варштат. Дай мне варштат. На лифт? На лифт? Так, на лифт. — 16 набоїв. Ну, сподіваюся, все буде добре. Ёсть варштат, супер. Так, давай почитаємо ГТ. Особисто журнал когості. Це сталося знову втретє за не ведаю, кільки там часу минуло. Я пройшов після зміни і знайшов Руссу біля передавача. Вона виглядала жахливо, не ведаю, чи вона взагалі спала з того часу, як останній бачив її тут. Не дуже заспокоює бачити головного інженера в такому стані. Росоні чоловіка вийшов, тож одразу я просто слухав. Вона знову розмовляла з екіпажем ретранслятора, розмовляла, потім слухала. Вона навіть сміялася, боже, кілька часу минуло, відколи хтось на цьому кораблі сміявся. Я ведаю, що повинен повідомити на інженера палуби, вже неодноразово повторив Руссо, що в нас немає команди ретранслятора, що система пошкоджена і неможливо відремонтувати, що ніхто не прийде нас рятувати, і вона слухає, але, здається, не може утримати ні ці думки у голові, іначе це занадто для неї. Я розумію, що на цьому кораблі це занадто. Тож цього разу я просто дав їй можливість висловитися. Якщо поламаний передавач і мікрофон, що видає лише шум, дають їй можливість триматися, а може навіть допомагають їй трохи довше утримується цей корабель на ходу, хто я такий, щоб судити. І так, можливо, я сам раз чи два рази після роботи говорив у той самий передавач про всяк випадок, як у тому вірші. Без слів співає пісню і ніколи не змовка. Не змовка. Так. Окей. А, це сюди. Так, нічого нема. Шкода, крами нема. Ще б крама була, було б ідеально. Так, вогнемет, імпульсна гвинтівка. Ось сюди давай. Опа. Потім ще 2. Різник. Це так само неблагі, але вже нема на його ні часу, ні грошей. Так. Збережено. Сюди. Полетіли далі. Ага, готові. Білий монстр дає нам білих почвар. Так, куди ми що ми? Розблоковано. Куди нам йти? Сюди. А тут що? Є, клондайк. Стазис, йой, все, Леха быцем нічого не пропустив. Мені подається, це хіба усі гулін з одностайним геймплеєм, як в Супер Маріо, правда? А ось, так, нам сюди, ГТ ми продаємо. І ГТ я продаю.
А яшчэ, о, дзясятачка прадаць. Так, шыкоўна, паглядзіце, у нас ёсць ужо грошы на касцюм. Давай. Не, ну мне падаецца, мы сёння прагрэс зрабілі па гісторыі такі вельмі сур'ёзны. Я ўжо думаю, дарэчы, што мы пройдзем гэтую гульню на сёння, але ж, ну... Так, у Менску будаўнічыя лясы разбарыліся з будаўнікамі на іх. І што? Той же сантехнік я ж трубы. Вось пра трубы я з табою згодна, абсалютна так. Так, шо ты, Юзік? Давай. Мабыць, мы яшчэ возьмем з табою вось гэтыя. Нам яшчэ хопіць на шайбу одну. І ведаеце, што... Так, там жа ж быў... Фарштадт. Я зараз, чакайце, я павярнусь, і вось-вось. Пачакайце. Вось так. Костюм 4-го покращен розширено. Так, усё. Разак, дарэчы. Ля, тут яшчэ ёсць паляпшэнне, і мне патрэбна 2, і ёсць 2. Шкада, што ў нас няма гэтых... Як я назовецца? Халера, здароўя больш няма. ШВКК, гэта што? Шкода, від, кітка, кінезісом. ШВКК. Варштат гэта піва нейкае. Так, нямецкае. Чакайце. Энергія, трываласць, здароўе далёка. Халера, і плазмовы рэзак таксама можам. Глядзіце, у нас акурат такі 2 шкоду павялічыць сабе. А гэта што у нас яшчэ? Так і ў бліжным боем можа збіваць з ворагаў з ног. Бляха. Блін, шкада, што ў мяне толькі на імі набойчыку мала. Як жа ж гэта шкада. А вось тут акурат такі шкоду можна падняць, бачыце? 55 адзінак будзе наносіць. Зараз, я так разумею, у нас 50 адзінак, не? Блін, куды укладацца? Альбо ў разак, альбо ў гэты. Вінтоўка. Заўжды, што гэтыя лясы ўсе небяспечныя. Жудасць. Серада, ўжо ўсе думкі пра піва. Так рана, простыя словы. Хутка ты. Так, усё, дабіваем разак. І ведаеце, ўсё ж такі я возьму... Шкода ў нас 180 адзінак. Але я возьму вось гэтае. Мне падаецца, яно вартае увагі. Вось, і спадзяюся, будзе адпрацоўваць як належыць, таму што часам усё ж такі ў бліжнім баі ваюем. Было б няблага, калі б яно давала звездюлей. Так. Шкада толькі 6 набойчыкаў. І больш няма. Так. Давай, пабеглі. Ну, кажу, побегли, гей. А може помреш? Блять, Юзик. Ось ти не можеш. Ось не можеш. Ти обов'язково пропустиш. Шмат працы, тыдзень цяжкі. Ну... Што ж я магу сказаць? Пачуваю, калі яно так. Халера, ну давайце разак ставіць. Больш нічога не маю. Так, ось так.
Так, а ОСК ось так. В результате происшествия погиб 37-летний арматурщик, что его 6 коллег госпитализованы так, з тяжкими тілесними, як завсёди. Середній. Розний. Так, тілесними пошкодженнями розної ступені тяжкости. Ой, они тяжкие. Пойду-ка по нейкай будоўлі пагуляю. Навошта табе гэтае? Так, 12:50. Трэба уже завершаться. Раз толькі скрынкі поадчыняем. Шайба ё, набой ё, гэта ё. Кислород ё. Так, куди ти мене посилаєш? Сюди. А что у нас тут? Это не лутально. Ну давай сюда. Так, а у меня гармати нема. Угу. Автоматично моєї. Помилка. Протиударні щити заблоковано. Зверніться до спеціаліста ремонту. Гэта ми і ёсць. Can't reach the Valor. Я досі не зможу зв'язатися з Валор. Що сталося? Вона заблокована Левіафаном. Мабуть, він зачепився за систему зв'язку після того, як ми викинули його у космос. Він, здається, без бою. There's no time. Айзек, часу немає. Є, якщо скористався гармати СЗА, наводився вручну, як і раніше, може збити його. Я розберуся, ти зосередься на Валор. Добре. Так, знищить рештки Левіафана. О, до речі, ось же ж він. Ошалеть. Пайшли завалим гэтую дуру. Так, я правильно иду? Правильно. Так, усё. Ну давай, малеча. Entering zero gravity. Manual targeting enabled. Ой, блядь, это же не то. Блядь, Юзик. Ты заенчив. Так, я бачу, там вузельчик некий. І ось там вузельчик, бачите? 44. О, не хапило. Так, Юзик. Юзик! Ой. Дыхай, дыхай, дыхай. А як гэтая бляха? О. Так, чекайте, а чому я не страляю? Ось, можна мне неяк даведацца гэтае? Я разумею, што гэта троху дзіўная абставіна, але... А, во, яшчэ нешта тут. Чырвоненькае, я бачу. Так, сюды. Manual targeting enabled. Manual targeting enabled. Так, штосьці тут не так. Чаму гэтая чырвоная цяпер? Manual targeting enabled. Manual targeting enabled.
А, на Ешку. Вось оно что. Ха-ха-ха. Ха! Не потрапіў. Так, мы, як заўсёды, спачатку не разабраліся, што нам рабіць. Зато зараз усё зразумела. Бах, ён там карабель наш лупендзіць. Manual targeting enabled. Воу! Так, поляцелі туди. Warning. ADS cannon destroyed. Гармата знищена? Якая? Блять, это что такое? Чекай, малый. А! Это я проебался на початку. З'явилася вакансія арматурщика. Тут у нас буде свой праца-бай. Праца тут бай. Пам'ятаєте, таке було? Зараз я тебе, паскуда, все потлумачу. Бо я вже ведаю, що робити. Давай. Entering vacuum. Entering zero gravity. Manual targeting enabled. Ось так. А ви мені кажете. Warning. ADS cannon destroyed. А, ён знішчае гармату, калі, адпаведна, мы знішчаем штосьці ў яго. То бок не варта звяртаць на гэта ўвагі. Manual targeting enabled. Ну вось. Warning. Ух. ADS cannon destroyed. Так, а можна ніяк, слухайте. Так. Кислороду крышечку мне. Это тишей. Воу. Ось гэта нечакана было для мяне. Manual targeting enabled. Йозик. Warning. ADS cannon destroyed. Ай! Так. Чамусьці апошняя гэта складаная, паскуда.
Что там за Шрека пошли? Жудость якая. Что тут робиться на твічі? Чатик живе своїм життям. Так, 2 ми легко здобуваємо. Чому ми не можемо здобути 3? Що перешкоджає? Так. Може лепш яе будзе ўсё ж таки праменьшыкам гэтым лупендзіць? Вось гэтае, дарэчы. Давай, хутчэй. Entering zero gravity. Вось так, я хочу спачатку разблакаваць гэтае. Вось, бачыце, адную. Потым ляцім туды другую. Блядь, што яно робіць? Я кады я ухіляцца, каля яна такое робіць. Гэту тентаклю я агулам магу знішчыць ці не? Вот што мне цікава. Manual targeting enabled. Ай, достала. S-cannon destroyed. Я хочу зараз пакінуць толькі сярэднюю. Так, але я бачу, што сярэдняя таксама там дурэе крыху. Дякую Богу. Manual targeting enabled. Так, праменьшик. ADS cannon destroyed. Воу, хлопцы, што адбываецца? На што так шмат? Да ёб твой налево, Юзик. Manual targeting enabled. Давай, родная. Гарматка, лупи. Warning. ADS cannon destroyed. Ой. Последняя секунда. Апошняя была. Праменьшик. Животворный, га? Is it dead? Dead and gone. Памёр полетел, спробую ще раз ручную вывольнить антенну. Got a transmission loaded and ready to go. Давай. Exiting zero gravity. Exiting vacuum. Ну что, мы антенну поставим на место, ці як? Чекайте, я только подрыхтуюся. Весь раштунок свой проведу в належный выгляд. Так, променьшик есть разак. Давайте разак сюда. Оп. Погнали. Далекобойная антенна включена. Деніел, так, нарешті. О, КВ Валор, це Кендра Деніел з корабля Кагашамура,
Відкривайте рятувальну капсулу, повторю, не відкривайте. Ви мене чуєте? Поздно вже. Все. Не, ми спознилися. І оно летить сюди. Бабах. Бдж. Ну что, курва, куди летим? Daniels, what happened? Something shook the whole crew deck. What hit us? An asteroid? Those things got onto the Valor, a rescue ship. They found your escape pod. And the one that used to be Chan's, it's God damn it! the Valor's scrap. By the time another ship hears the SOS beacon, we'll all be dead. No, that's what I was telling you. Я ж тобі казав, він зажений адміністративний шаттл житлова палуба, він цілий. And the log says that А в shuttle... журналі зазначено, що в шаттлі немає ядра сингулярності, він не зможе відправитися нас додому. Зачекаємо, можливо, зможе. Якщо ядро сингулярності Валора в порядку, я зможу його витягти, встановити на той шаттл, і ми отсюль зберемося, так. Він біля зв'язку. Забезпеч стабільність, Айзек. Я візьму скафандр і піду на Валор. Зустрінемося там і знайдемо це ядро. О, Гамонт вирішив нам допомогти нарешті. Нехай кого прибирає за собою. Все, хлопці, заховуємося. Гэты екшоністи екшон ми вже завершимо на наступним тижні. Мяркую, апошні стрім буде у нас уже нарешті. Спадіюся на гэта, щиро кажучи. Ну, але як буде, так буде. Так, на Твічі ми, як завсёды, пойдем на рейд. То поглядим, у нас там стримить. Так, Ралев. Больше ніхто. Ех, былі часи, калі Эш стрыміла і гэтак далей. Шановні мої, дзякую вам величезна за перагляд, за ваші падабайкі, падпіскі і ўсё іншае. Пабачымся з вами заўтра. Хутчэй за ўсё гэта будзе... Хутчэй за ўсё гэта мусіць быць качка. Так што ўсё. Усім добрай серады. Усім пакуль.